Калі перафразаваць словы беларускай паэтэсы Евгенія Янішчыц, смерці ў творцы няма, ёсць нараджэнне. Такім нараджэннем, уваскрасеннем і выглядае пасмяротная кніга нашага калегі Ігора Васильевича Жука «Прыхінуцца да крыніцы». Гэтая кніга – удумлівы роздум, раскадзіроўка класічных тайнапісных радкоў. Яшчэ адзін сплочаны дух. Менавіта так назваў аўтар кнігі расповед пра паэму Якуба Коласа «Сымон Музыка», паэму-казку, паэму адгадвання будучыні. І ўступныя радкі да гэтай паэмы былі самымі лепшымі, любімымі радкамі Ігора Васильевича. Заключным акордам кнігі гучыць апошняя адсылка аўтара. Мусіць быць песняр для гэтай зямлі, і песня самая зямлі для песняра. І думаецца, песняром для гэтай зямлі і застанецца слынны літаратуразнаўца, настаўнік празарліўца, наш калега Ігор Васильевич Жук, які пакінуў бясцэнным скарбам душою чулым, пакінуў удар поўную жменю эстэтычных і ёмістых загадак і разгадак сапраўднага элітнага прачытання, якому і сёння чуецца песня. Ад роднай зямлі, ад гоману бароў, ад казак вечароў, ад песень да дароў, ад светлых воблікаў закінутых дзяцей, ад шолаху начэй, ад тысячы ніцей, з якіх аснована і выткана жыццё, і злучана быццё і небыццё, збіраўся скарб. Струменіўся няспынна, вясёлкавым ірдзеннем мне спяваў. Вясёлкавым ірдзеннем мне спяваў, і выхаду шукаў адбітак родных з'яў у словах-вобразах, у песнях вольнаплынных. І гэты скарб, пазычаны, адбіты, у сэрцы перажыты, і росамі абмыты, дзянніц маіх мінулых для вас, душою чулых, як доўг, як дар дае песняр.